номер 180, сторонка 121. Najwyższy sławy Boża, a serci mojego serca Ciebie. Daj mnie, Panie, soprawną wierę, jasną nadzieję i doskonałą Daj głęboką pokoru, zrozumienie i poznanie, как я мог исполнить свою правдивую и святую Najwyższy sławy Boża, освяти моего сердца Ciebie. Дай мне, Пане, соправную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глубокую
Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любов Бога Отца, и єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Сёння паўсюдны касцёл асаблівым чынам ушановуе пачаткі хрысціянства. Двух святых, двух мучанікаў, людзей з розным лёсам, рознымі характарамі і розным удзелам, але святкуе іх разам. Апостол Пётр і апостол Павел. І гэты дзень з'яўляецца пачаткам таксама нашай пілігрымкі, нашага падарожжа, вандравання да нацыянальнага санктуарыя Маці Божай у Буцлаве. Таму шчыра хачу прывітаць усіх вас, любыя пілігрымы, за адвагу выходзіць з таго, што прывычнае, каб імкнуцца да таго, што больш яскравое и святое. Особенно хочется приветствовать наших гостей из России, которые, наверное, уже некоторые не первый раз, может, есть такие, которые первый раз. Спасибо, что вы тоже показываете полноту церкви. Падчас гэтай імшы я молюся за пілігрымаў, за вас, каб ваши намеры, ваши мары, ваши намеры і тое, да чаго імкнецеся, здзейсняліся і былі паспяховымі. Брат Улад моліцца аб выздараўленні для маленькай Агаты, а брат Сергей моліцца за дабрачынцаў, пілігрымкі, а патрэбныя шчодрыя ласкі для іх. Каб мы годна удзельнічалі ў гэтай таямніцы Хрыста, перапросім Бога за нашыя слабасці і грахі. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу святейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе,
помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты дарил нас великою и святою радостью во урочистость апостолов Петра и Павла. Да поможи Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов, от яких юн отримав дар веры, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Читання книги дзеяў апосталаў. У тыя дні кароль Ірод пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла. Забіў Якуба, брата Яна, мячом. А калі ўбачыў, што гэта спадабалася іудэям, схапіў таксама і Пятра, а былі дні праснакоў. І, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў 4 жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той спаў паміж 2 жаўнерамі, скаваны падвойнымі лацугамі. І ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл Пана з'явіўся перад ім, і святло зазяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў: «Устань хутчэй». І ланцугі апалі з рук ягоных. І сказаў яму анёл: «Падперажыся і завяжы свае сандалі». І зрабіў так. Пасля кажа яму: «Адзень плашч свой і ідзі за мною». Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: «Цяпер сапраўды ведаю, што Пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі». Гэта Слова Божае. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Благословляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх устах. Панам будзе ганарыцца душа мая, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне. Узвеличвай Пана со мной, будем узвышать імя Яго разом. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх пагрозаў Пан вызваліў мяне.
усе щасний покликали, пан його вислухав і врятував його до всіх ягоних бідах. Ад усіх погрозав, пан визволив мене. Ангел пана берегає тих, хто його боїться, і визволяє їх. Покаштуйте і бачте, який добрий єсть пан. Щасливий чоловік, який на його сподяється. Ад усіх погрозав, пан визволив мене. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умілаваны, я ўжо проліваюся, як ахвяра, і настаў час майго адыходу. У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў, веру захаваў. Нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які дасць мне пан, справядлівы суддзя у дзень той. І не толькі мне, але ўсім, хто палюбіў яго аб'яўленне. Пан з'явіўся мне і ўмацаваў мяне, каб праз мяне здзейснілася прапаведаванне і каб пачулі ўсе язычнікі, і каб пазбег я ільвінай пашчы. Уратуе мяне пан ад кожнай ліхой справы і захавае мяне для свайго нябеснага валадарства. Яму слава на векі вякоў. Амен. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, Ты скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Іллёю, а іншыя Ераміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Хрыстус, Сын Бога жывога». Тады Езус сказаў яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне,
сын Йонавы. Бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў нябёсах. І я кажу табе, што ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. І дам табе ключы валадарства нябеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Гэта слова Пана. Слова Евангелия на Христово, на жыццё вечнае. Дорогие браты и сестры, любые пилигримы, 29 чэрвеня увесь каталіцкі свет ушановуе двух святых, Петра і Павла. Святыя, якія былі на самым пачатку нараджэння хрысціянства, нараджэння той рэчаіснасці, якую мы сёння называем царквой. Прычым яны былі на пачатку той царквы, якая была яшчэ не падзеленай. Сёння ў нашым рэгіёне мы успрымаем хрысціянства як праваслаўныя, католікі, можа крыху радзей, але таксама пратэстанты. Але ўсё ж такі хрысціянства гэта не назва. Гэта наша жыццё. Гэта сутнасць быцця чалавекам. І нават у сённяшнім Евангелі, як бы адкрываючы тоеснасць Пятра, варта таксама такім самым шляхам адкрываць уласную тоеснасць. А цэнтральнае пытанне для Пятра, які яго, як бы раскрывае ягоныя адносіны да Бога, гэта кім для цябе з'яўляецца Ісус Христос. І мне здаецца, што гэтае пытанне, якое варта сабе заўсёды задаваць. З аднаго боку, калі ў нас ёсць вопыт хрысціянскага жыцця, калі у нас ёсць вопыт жыцця ў супольнасці, калі у нас ёсць вопыт жыцця ў парафіі, то шмат рэчаў нам здаюцца відавочнымі. Але ў гэтых відавочнасцях вельмі часта ўсё ж такі відавочнымі з'яўляюцца рэчы не найважнейшыя, а больш павярхоўныя, больш знешнія. У сённяшнім Евангелі мы чуем тое, што адказ Пятра быў вельмі дакладны і трапны. Пра Ісуса Хрыста ён сказаў: «Ты Месія, ты Сын Божы». Але адначасова мы чуем у гэтым Евангелі тое, што ён ведаў правільны адказ на гэтае пытанне не таму, што ён кніжак шмат прачытаў, не таму, што ён добра ў школе вучыўся, не таму, што ён быў працавіты, а таму, што ў ягоным сэрцы гэтае пытанне ўжо даўно гучала. І ў ягоным сэрцы таксама адказ на гэтае пытанне ўжо таксама даспеў. Прынамсі ў той момант, які мы чуем сёння ў Евангелі. Хоць гэты фрагмент паловы Евангелія паводле Мацвея, яшчэ ёсць наступныя старонкі гэтага Евангеля, у якім неаднойчы на розныя пытанні, агучаныя ці не наагучаныя, адказ Петра будзе нетрапным. Неаднойчы ён будзе неўласціва і рэчы выбіраць. І найбольшай ганьбой ягонага жыцця, безумоўна, з'яўляецца тое, што ў рэшце рэшт у ягоным жыцці быў момант, ужо пасля сённяшняга вызнання, якое мы чулі, калі ён здрадзіў Езуса Хрыста. Таксама, як бы, сёння ушаноўваем і другога апостола, Паўла. І лічыцца ён адным з найбольш заслужаных апостолаў тых першых дзесяткаў гадоў хрысціянства, які найбольш напрацаваўся, каб абвяшчаць Езуса Хрыста, каб распаўсюдзіць Езуса Хрыста і веру ў яго па тым тагачасным свеце. Але разам з тым таксама ягоная гісторыя, тое, што перад тым, як ён пачаў гэта абвяшчаць, ён пераследаваў хрысціян, яна таксама з'яўляецца сарамлівай, яна з'яўляецца ганебнай. Але адзін і другі сённяшніх герояў якраз паказваюць сваю чалавечнасць, людскасць.
І нягледзячы на памылкі іхнага жыцця, не нагледзячы на плямы ў іхным жыцці, не гледзячы на ганьбу, якая была часткай іхнай гісторыі, яны ўсё ж такі ў хрысціянскім свеце, ува ўсім хрысціянскім свеце, ушаноўваюцца як тыя, хто з'яўляецца фундаментам хрысціянства, калонамі хрысціянства. Мне здаецца, што найбольш яркім прыкладам пілігрымавання у Бібліі з'яўляецца падзея Пасхі. Выхад, пераход, і гэта таксама пілігрымка. Думаю, што кожны з нас ведае гэтую пасхальную гісторыю. І, безумоўна, мы ведаем тое, што трэба было выйсці з Егіпта, трэба было знайсці абяцаную зямлю. І зноў жа па гэтаму паміж адным пунктам і другім было вельмі шмат падзеяў, якія таксама можна назваць ганебнымі. Але ўсё роўна на тым шляху, у тых падзеях развівалася вера і сэрцы людзей, якія шукалі Бога. На гэтым шляху найбольш яркай падзеяй з'яўляецца запавет паміж Богам і людзьмі пад кіраўніцтвам, пераказанай праз Майсея. І мне здаецца, і заахвочу да таго, каб мы на нашу пілігрымку таксама глядзелі не проста як на шлях. Калі нехта ідзе дзесяткі разоў, то амаль што кожную кветку на гэтым шляху можа ведаць. Мы можам прызвычаіцца да гэтага шляху. Нават калі маршрут наш Майсей мяняе з года ў год, то тым не менш, усё ж такі мы вельмі шмат да чаго прывыклі, прызвычаіліся. Мы менш здзіўляемся таму, што там адбываецца. Калі нехта ідзе першы раз, то, безумоўна, ён з большым хваляваннем, трымценнем, асабліва калі адзін ідзе, пакуль што нікога не ведае. Можа, такіх сітуацый не шмат, але, магчыма, яны таксама ёсць. А мне здаецца, што кожны раз, як і кожны дзень, трэба пачынаць і вырушаць у падарожжа так, як бы гэта было адзінае падарожжа і адзіная магчымасць. Безумоўна, шлях пілігрыма, ён мае свае цяжкасці. І ў нейкай ступені мы, калі вандруем так вялікай групай, магчыма, адчуваем сябе як быццам бы застрахаваныя. Што б там ні здарылася, то заўсёды ёсць сотавы тэлефон, мы пазвонім і раптам самі паправім, нехта нам дапаможа паправіць, нехта прыедзе, нехта забярэ, нейкім чынам дапаможа. А ў жыцці ўсё ж такі далёка не ўсё можна паправіць, далёка не заўсёды можна вярнуцца на крок назад, далёка не заўсёды можна змяняць жыццё. Таму варта, каб мы ўсё ж такі кожнае падарожжа і кожны дзень успрымалі ось як так, адзіны шанс, які трэба пражыць найлепей. Каб мы адчувалі сябе на гэтым шляху народам, каб мы адчувалі супольнасцю, каб мы адчувалі на гэтым шляху братамі і сёстрамі, каб мы таксама не баяліся разлічваць на дапамогу іншага чалавека, которага, быць можа, не ведаем і ў першы раз у жыцці сустрэлі. І таксама бачылі патрэбы іншага чалавека, которому маглі б дапамагчы. Сёння мне прыгадаліся такія словы Езуса Хрыста, што калі вы пазычаеце тым, хто вам пазычае, калі даеце тым, хто вам дае, то нічога добрага не дасягаеце. А каб дасягнуць, трэба нешта перакрочыць, трэба нешта пераадолець, трэба адкрыць нешта большае і навейшае. Безумоўна, Пётр вельмі заслужаны чалавек у хрысціянскім асяроддзі. Мы яго шануем. За тое, што ён, не гледзячы на ўсе там перашкоды і слабасці свайго жыцця, змог стварыць, выканаць Божую волю, змог стварыць царкву. Але заўважце, калі ласка, што сённяшняе першае чытанне нам прыгадвае момант у ягоным жыцці, калі ён быў арыштаваны, калі ён быў ужо ў вязніцы. І, верагодна, па тым, што звычайны чалавек можа прадугледзець і пралічыць, то, безумоўна, гэтая вязніца павінна была закончыцца ўжо тады і драматычна. Але дзякуючы таму, што ён быў першы, але не адзіны. Дзякуючы таму, што быў Божы народ, які за яго маліўся. Дзякуючы таму, што ён не быў самотным чалавекам у гэтым асяроддзі. Мы чуем пра тое, што ягонае вызваленне было цудоўным. І заахвочу да таго, каб мы адчувалі сябе вось гэтым народам. Каб мы дапамагалі тым, хто сёння знаходзіцца ў нейкіх абмежаваннях, у вязніцы, не абавязкова за кратамі. Быць можа, у вязніцы граху, слабасці, хваробы. Каб мы разам адчувалі сябе адзінымі. Толькі тады мы зможам убачыць тое,
што нас вядзе на самой справе анёл. І што ў цэнтры нашага хрысціянства знаходзіцца Езус, які памёр і ўваскрос. Ён за ўсё жыццё сваё быў пілігрымам. Калі узгадаем нават моманты з ягонага дзяцінства, то найбольш вядомая ягоная пілігрымка з дзяцінства – гэта ў Егіпет. А пазней таксама была пілігрымка ў Іерусалім, калі яму 12 гадоў. І ўсё ягонае жыццё ён імкнуўся да таго, каб прайсці свой шлях у той пункт, які павінен быў аб'явіць Божую славу, у пункт смерці і ў васкрашэння. І мне здаецца, што варта, каб мы заўсёды вось гэты шлях памяталі і мелі адвагу па ім ісці. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, з радасцю святкуючы ўрачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла, узнясём да Бога нашыя просьбы за касцёл і свет. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб ніякія зямныя выгоды не змаглі іх адвесці ад веры. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён непахісна бараніў веру і запальваў у людскіх сэрцах любоў да Хрыста. Цябе просім. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, каб яны за данасцю апосталаў абвяшчалі свету Хрыстовае збаўленне. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб заступніцтва святых апосталаў умацоўвала іх у прапаведванні Божага Слова. Цябе просім. Молімся за ўсіх вызнаўцаў Хрыста, каб, узрастаючы ў любові да Бога, яны імкнуліся да поўнай еднасці ў праўдзе. Цябе просім. Молімся аб патрэбных ласках для пілігрымаў, а таксама для дабрачынцаў пілігрымкі гэтай. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, а таксама аб выздараўленні для маленькай Агаты. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы сваім жыццём пацвярджалі веру, якую вызнаём вуснамі. Цябе просім. Боже, прыймі нашыя малітвы і ўчыні, каб праз заступніцтва святых Пятра і Паўла Твой касцёл узрастаў у праўдзівай веры праз Хрыста, Пана нашага. Номер 10, сторонка 27.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, а Отец Всемогутный. Просим Тебе, Пане, нехай заступництво святых апостолов, супроводжая наши дары, якія мы Табе приносим. І дапаможа нам побожно удзельнічаць у гэтай ахвяры праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану, Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче Усемагутны вечны Божа. Ты дазваляеш нам з радасцю аддаваць пашану святым апостолам Петру і Паўлу. Пётр першым вызнаў веру ў Хрыста, і сыноў Ізраіля, якія навярнуліся, заснаваў першы касцёл. Павел атрымаў ласку яснага разумення праўдаў веры і стаў настаўнікам паганскіх народаў. Яны, хоць і розным чынам, сабралі ў адну сям'ю вызнаўцаў Хрыста і, злучаныя ў нябеснай хвале, разам прымаюць пашану на зямлі. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Ісуса Христа, дзейсною моцою Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцою Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, блаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, блаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твоего воскресения и чекаем Твоего прыйсця ў славе. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, спадзякую складаем Табе, гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Пятром, святым Паўлам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як навучив нас Єсус Христос. Ойче наш, который на небе, святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаємо виноватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкаво супокою дні наші. Дапамажи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны да всялякай неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага
Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру Костюла Твоего. И будь ласкавы згодно з Твоей волі одарить Його супокоем и едностью. Які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na sobie graki światu, zmiłujся nad nami, zmiłujся. Baranku Boży, jaki beresz na sobie graki światu, zmiłujся nad nami, zmiłujся. Baranku Boży, jaki beresz na себе грехи свету, одари нас упокоем, одари нас упокоем. Вось баранак Божий. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздараўлена душа моя. Петр сказаў Езусу: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Езус адказаў яму: «Ты Петр, скала, и на гэтай скале я побудую касцёл мой». Yeah.
Память памяти, пейте, а учила кто? Память памяти. Память памяти, пейте, а учила кто? Память памяти. Номер 85, сторонка 68. Все живое, все живое, все живое
Молимся. Добрый Боже, умацованный наисвятейшим сакраментом, покорно Тебе просим. Учини, каб мы, як першие христиане, заўсёды удзельнічалі у ламанні хлеба и, заховываючи верность навуцы апостолов, были одним сердцем и одной душою, праз Христа Пана нашего. Пілігрими! О, молодці, відзиваються. Вельми радісно вас бачити, щиро вас вітаю. Уже можна присісти на хвилиночку, хто може, тому що наступний раз ми присядемо не скоро. По-перше, я хотів би, я на початок нашого брата Олега Кусташа, настоятеля усіх братов Капуцинов у Білорусі, не вітав, бо у кожному кляштарі ён свой, але хотів би вельми моцно подякувати тобі, брат Олег, за присутність твою тут, серед нас. Твоя присутність означає особливий капуцинський водар, запах нашої пілігримки. Тому вельми радісно тебе вітати, запрошуємо, частей появляйся на нашому шляху. Вось. І каб ти про гэта не забыўся, прыми адзнакі нашага шляху. Звычайна нашим вялікім дабрадзеям і святарам, якія нам імшы цэлебруюць, мы дорым сертыфікат на капуцынскую каву ў Буцлаве, але мы падумалі, што мы і так напоім цябе ёю. Я хочу вельмі моцна прывітаць братоў капуцынаў, брата Андрэя Квяцінскага, брата Ігара, якія сёння з намі. Яны дакладна на нашым шляху яшчэ з'явяцца, таму мы ім хустачкі потым апранем. Хачу прывітаць святароў, якія будуць разам з намі ісці, каб мы таксама маглі на іх арыентавацца і адразу бачылі, у каго шукаць духоўнай дапамогі. Гэта брат Стэфан са Слуцка. Айцец Рауль з горада Таганрог. Айцец Боско з горада Маркс. Брат Сережа з горадам Маладзечна. Ну, мяне вы ведаеце. Яшчэ з намі будзе... Яшчэ з намі будзе брат Вадзім, ён цяпер вельмі высока, ён наш музычны голас вельмі моцны і таксама духоўны. Так будзе доўга, калі мы будзем весь час хлопаць. Яшчэ брат Франак у нас ёсць. Ну, яго вы пабачыце. Хачу прывітаць дарагіх сясцёр. З намі ў гэтым годзе будзе ісці ўсю дарогу 5 сясцёр. Яшчэ адна будзе даязджаць. Гэта сёстры Інна, Марына, Міраслава, Марыя, Маргарыта. І даязджаць будзе з'яўляцца сястра Надзея. Вот, усіх можна... Ну і ўсіх вас хочацца прывітаць. Мы думаю, што будзе нас магчымасць, будзем вельмі старацца, каб мы пазнаёміліся усе, усіх вітаем. Давайте сябе прывітаем. Хочу падзякаваць вельмі шчыра брату Войтаку і ўсім братам, якія нас тут прымалі, апекаваліся намі. Ось, дзякуй. І ўсім гаспадарам, якія прымалі на начлег, наших парафіянаў, якія многія тут уже прыехалі, каб сваіх пастаяльцаў суправадзіць. Ужо цяпер нізкі вам паклон і вялікая падзяка за дапамогу нашай пілігрымцы. Дарагія, ну, здаецца, так, все там падзякавалі. Цяпер важныя аб'явы. Калі камусьці не падзякаваў, забыўся, выбачайце, да? Галава поўная розных думак і справаў. Вось. Цяпер перад намі першы дзень пілігрымкі. Так атрымалася, што ў гэтым годзе ён самы даўгі, самы вялікі.
Ну, пакуль мы такія на энтузіязме, можа і не заўважым яго, спадзяюся. Пэўна, вы глядзелі прагнозы надвор'я, абяцалі анамальную жару. Не ведаю, глядзячы на воблачкі вашы, можа быць анамальны дождж. Не ведаем. Пілігрымка мае свой расклад надвор'я. Я не маю звычкі правяраць. Некаторыя правяраюць, мне кажуць, не ведаю, што будзе, але адразу прашу ад некалькіх рэчах, каб мы адразу гэта зразумелі. Першае, гэта дысцыпліна. Мы будзем выходзіць першы этап з горада. Трэба трымацца спраўна калоны, не расцягвацца ні ў якім выпадку. Вельмі прашу быць паслухмянымі нашым парадкавым, якія ў такіх светраатражаючых жылетках. Вось побач таксама братам, да, хто будзе гаварыць у мікрафон. Калі ласка, будьце уважлівы, слухайце, гэта вельмі важна, потому што дзень сапраўды ў нас вельмі складаны. Другая такая рэч, вельмі важная, гэта галаўныя ўборы. Не гледзячы на тое, што здаецца сонейка за тучамі, тэмпература вельмі высокая, асфальт вельмі гарачы. Я вельмі сур'ёзна прашу галаўныя ўборы мець на сабе. Вядома, я сам не люблю іх насіць, але ў пілігрымцы гэта абавязкова. Калі тэмпература ўпадзе да плюс 15, тады дазволю. Можа зняць, калі сонца будзе за тучкамі. Так не, все ў галаўных уборах, і гэта я спадзяюся паўтараць не прыйдзецца. Вось, давайте так, у нас будзе паўгадзіны на зборы, каб апошнім, хто яшчэ не закінуў свае рэчы ў фуру, закінуць. Пілігрымы, якія не ўспелі зарэгістравацца, другі этап рэгістрацыі прайсці, атрымаць хустачкі, майкі, спеўнікі. Ужо цяпер вы гэтага не зробіце. На першым прывале шукайце белы бус, вось там нашы службы вас зарэгіструюць. Да першага прывала ўжо ідзіце так. Галоўнае, закіньце рэчы, якія на начлег у фуру. З сабою маленькі заплечнік, абавязкова возьміце ваду. На прывалах будуць ваду подвозить, можно будет набрать. У 10:45 мы выстроимся в колонну, вот так, там такая боковая брама костела, вот, выстроимся в колонну за крыжиком. Вельми прошу, каб у 10:45 уже колонна стояла, парадково натягнуть вяровочку, усе мы будем по правой стороне от вяровочки стоять. Ну, здаецца, пакуль усё, наступныя аб'явы далей. А цяпер прыміце Божае благословенне. Вось так прамінулі ўжо гадзіны 15 хвілін нашай пілігрымкі. Хачу падзякаваць таксама брату Владзіславу за тое, што ўжо не першы год ахвотна блукае па пустыні і вядзе таксама вас з сабой. Прыміце Божае благословенство. Пан з вамі. Нехай благословить вас Бог Ущемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Номер 182.